Ядвіга Бяганская. Цяжкая задача. Ганя зноў не рашыла задачку. У маім задачніку гэтай задачкі няма, сказала яна настаўніцы. Як гэта няма? Здзівілася Вольга Паўлаўна. Хіба ў цябе не такі задачнік, як у іншых вучняў? Няма, паўтарыла Ганя, паціскаючы плячыма. Хто яшчэ не знайшоў у сваім задачніку гэтай задачкі? Спытала настаўніца, абводзячы позіркам прыціхлы клас. Вучні маўчалі. Выходзіць, што толькі у Ганіным задачніку яе няма, сказала Вольга Паўлаўна. Дай мне свой задачнік, Ганя. Можа, у ім старонкі пераблытаны, а задачнік я дома пакінула, прамовіла Ганя. Навошта мне такі задачнік? Я новы куплю. Задачнік трэба заўсёды прыносіць у клас. Хіба ты забылася пра гэта? Забылася, ледзь чутна прамовіла Ганя, і твар яе пачырванеў. Ну што ж, калі ты не рашыла дома задачку, ідзі да дошкі, сказала настаўніца. Ганя падышла да дошкі, узяла ў рукі крэйду, запісала умову задачы, якую прадыктавала ёй Вольга Паўлаўна. Падумала крыху і пачала рашаць. А настаўніца тым часам хадзіла паміж парт, пазірала час ад часу на дошку, слухала тлумачэнні Гані і калі тая памылялася, папраўляла яе. Параўняўшыся з Ганінай партай, Вольга Паўлаўна заўважыла на падлозе кніжку. Відаць, дзяўчынка незнарок скінула яе, калі заспяшалася да дошкі. Вольга Паўлаўна падняла кніжку, усміхнулася, пачала гартаць. Усё, зірнула Ганя на настаўніцу. Сядай, правільна рашыла, сказала Вольга Паўлаўна. Ганя паклала крэйду, выцерла анучкай пальцы і, задаволеная, пайшла да сваёй парты. Вазьмі свой задачнік, падала ёй настаўніца кніжку. Ганя залілася чырванню і вінавата паглядзела на Вольгу Паўлаўну.